Учора пайшоў з жыцця пасля цяжкой хваробы народны артыст Беларусі, актор купалаўскай сцэны Мікалай Кірычэнка. У Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы актор працаваў з 1971 году. У 2005-2009 годах быў дырэктарам тэатру. У 2006 годзе актор стаў народным артыстам Беларусі. Ён любіў тэатр і любіў жыццё. І да апошняга свайго дня ён, ужо будучы цяжка хворы, змагаўся за жыццё, змагаўся за жыццё на сцэне тэатра. У маёй памяці назаўсёды застанецца ягоная апошняя роля ў спектаклі «Земля Эльзы», дзе ён сыграў, ужо будучы вельмі хворым, ён сыграў чалавека, які у сталым веку, вельмі сталым веку закахаўся. Долго рассказывать. Ну, короче, кажучи, 2 разы беру не той прикуп, на 3-й отдаю свое палито. Рептилия. А ці не зайсці нам шинок? У творчай спадчыне Мікалая Кірычэнкі больш за 80 вобразаў. Між іншага, галоўныя ролі ў спектаклях «Князь Вітаўт», «Чорная панна Несвежа», «Вечар», «Сны аб Беларусі», «Тутэйшыя». Фільмаграфія ж актора лічыць больш за 40 фільмаў. Мікалай Кірычэнка цяжка хварэў, але заставаўся на сцэне і сярод людзей да апошніх дзён. Гэткім быў ягоны выбар. На свой апошні спектакль артыст выйшаў 13 жніўня, за дзень да смерці. Развітацца з Кірычэнкам можна заўтра, 16 жніўня, на галоўнай сцэне Купалаўскага тэатру ад 10 гадзіны. Пахаваны Мікалай Кірычэнка будзе на маскоўскіх могілках у Менску. У Менску з'явіліся новыя муралы сусветна вядомых вулічных мастакоў. Над карцінай у Кунцаўшчыне Фінтан Мэгі з Аўстраліі працаваў амаль 2 тыдні, а перамовы аб ягоным візіце ў Беларусь ішлі амаль 3 гады. Калі мастак ехаў у Беларусь, ён яшчэ не ведаў, што будзе маляваць. Ідэя нарадзілася ўжо тут. Некалькі дзён знаёмства з горадам, людзьмі і, як вынік, сімвал надзеі для нас. Смелыя маладыя людзі здольныя зрабіць з Беларусі развітую IT-краіну. Гэта пра маладых людзей у Беларусі, якія выкарыстоўваюць тэхналогіі, каб стварыць лепшую будучыню. Муралы ў Менску ўжо шмат. З'яўляюцца яны ў межах праекту «Гарадскія міфы» для таго, каб увесці Беларусь у сусветны кантэкст вулічнага мастацтва. Манументальныя творы працягваюць здзіўляць мінакоў, ды як сапраўднае мастацтва выклікаюць неадназначную рэакцыю. Красиво, очень хорошо. Ну, я просто не понимаю эту картинку, не знаю, как ее объяснить. Ну, это привлекает внимание, какой-то креатив добавляется в нашу жизнь. Грошы на пакрыццё выдаткаў арганізатары праекту «Гарадскія міфы» збіраюць праз краўдфандынг. Часам даводзіцца ўкладаць уласныя зберажэнні, а за новы мурал на вуліцы Сталетава неабходна плаціць яшчэ і штраф. Мінгарвыканкам пастанавіў, што праца не была ўзгодненая з мастацкім саветам, таму падлягае знішчэнню, а арганізатараў неабходна пакараць. Але Олег Ларычаў лічыць, што адміністрацыя партызанскага раёну дапаможа захаваць твор мастацтва. Карацей, яны зрабілі, быццам бы і пакаралі, але насамрэч это 2 базавых, гэта самая мінімальная планка, якая можа быць. І зараз яны паспрабуюць узгадніць гэта самастойна. Арганізатары спадзяюцца, што гэты твор чакае лепшы лёс, чым мурал «Чалавек без імя» Варанянскага, які зафарбавалі на рашэнне мясцовай адміністрацыі, хоць ён і ўваходзіў у дзесятку найлепшых вулічных графіці свету за кастрычнік 2015 года. Вольга Чайчыц, Белсад. Што адбываецца на мяжы паміж захадам і ўсходам, паміж Расіяй і Еўропай? Як уплывае на атачэнне мяжа і чаму цяпер каля яе грувазяцца натоўпы уцекачоў, якія шукаюць лепшае долі? У чарговы раз адказаць на не новыя для Беларусі пытанні паспрабаваў у Берасці расійскі мастак Нік Дегтяров з асаблівай увагай да чеченских утекачоў. Наличие беженцев в Бресте связано, во-первых, с войной в Сирии, во-вторых, с миграционным кризисом в Европе из-за этого, и в-третьих, с российским контекстом, потому что война в Сирии, опять же, оттянула на себя как бы часть федеральных войск из Чечни, и, собственно, что стало катализатором ухудшения положения, репрессий внутри республики. Поэтому, собственно, Брест здесь выступает как точка пересечения таких глобальных процессов, поэтому, собственно, мне это интересно.
Нік вывучаў і збіраў у інтэрнэт-групах уцікачоў іх выказванні, парады, апісанні праблемаў ды гісторыі. Кладзены тэкст на адмысловых чытках агучылі берасцейцы. А ўжо паўсталы радыёспектакль, а дакладней гадзінную кампазіцыю Нік стварыў для пасажыраў электрычкі Берасці-Тэрэсполь, каб аўтэнтычныя гісторыі уцікачоў трапілі да людзей побач. Менавіта за даступнасць і сацыяльны характар мастак абраў для сваёй працы метад інтэрнэт-радыё. Праект арт-інтэрвенцыі Places Playtation Radio Нік Дзегцяроў прадставіў у прасторы крылы Холопа у межах арт-резиденции галереи «Простора ОГО». Это единственная такая реальная граница между Лиссабоном и Владивостоком. И здесь эта точка, с одной стороны, возможно, каких-то конфликтов, возможно, каких-то проблем, нарушений прав человека. С другой стороны, она так или иначе влияет на жителей города. Радыёкампазіцыя Ніка Дзегцярова гучыць цяпер у міжнароднай электрычцы штодня ад 8 до 9 раніцы. Ольга Гордейчик, Новины культуры.